Усім привітання. У нас сьогодні буде поетичний випуск. Я розкажу вам про першу Могильовську поему, написану Могильовцем для Могильова, про Могильов. Это «Лабіринт» Фоми Яулевича. И в этом творе, и в обставинах его написания, и в метах его написания мы побачим, как укроплю, в принципе, громадско-політичное життё Речи Посполитой, Великого князства Литовского, этого часа на угол. Ну и, конечно, шмат что сегодня будет про, в принципе, развитие поэзии на наших землях, на землях ВКЛ в этот час. В 1625 году у Кракове, у друкарни Франтишка Цезария, это был краковский книговыдавец, який у 1620-1630 годы друкаваў працы выкладчыкаў і студэнтаў Кракаўскага універсітэта. Дык вось у гэтай друкарні выходзіць з друку паэма, якая называецца, я поўную назву зараз назаву, «Лабірынт» альбо «Заблытаная дарога, дзе цудоўная мудрасць па абавязку сваім спадарам магілёўцам і тым, хто на іх падобны ў сваіх учынках, короткий и наилепший шлях показывает. Ну, а коротко называйте я эту поэму «Лабиринт». «Лабиринт» альбо «Заблытанная дорога». Эта поэма была написана Фомой Яулевичем, альбо, как сказано у аннотации, праз Фому Яулевича. И он таким чином стипло давал зрозуметь, что это не он сам придумал все, а вот эта самая мудрость доручила ему донести все эти известки, всю эту информацию до могилевцев. А он стипло поспробовал это все довести у межах сваіх здольнасцяў. Але перад тым, як перайсці да самой гэтай паэмы, да яе аналіза, да характарыстыкі, што там перадае, власна кажучы, мудрасць магілёўцам у гэты час, некалькі словаў, у прынцыпе, пра тое, як складваецца развіццё літаратуры і конкретно поэзии у гэты час у ВКЛ. А у ВКЛ 16-е стагоддзе, гэта той час, калі у нас адбываецца росквіт літаратуры і паэзіі. Гэта было шмат у чым абумоўлена дзейнасцю шматлікіх друкарняў, якія пачынаюць працаваць у на землях Вялікага княства Літоўскага ў гэты час. Так, у адной толькі Вільні і Еўе, калі так адзін маленькі округ узяць, Вільня і Еўе, гэта, ну, невялікі горад непадалёку ад горада Вільні, з 1525 по 1599 годы было надрукавана 324 кнігі. Пры гэтым на лацінскай мове 151, на польскай мове 114, на беларускай, ну, на старабеларускай, канешне, славянскай мове 50 кніг, на літоўскай 3, на латышскай 1, на італьянскай 1 і на грэцкай мове таксама 1. Гэтыя лічбы нам патрэбны для таго, каб прасачыць, якія канкрэтна мовы ў гэты час выступалі ў якасці асноўных літаратурных моў. Калі ўзяць усе абсалютна кнігі, которые былі выдадзеныя ў ВКЛ ў гэты час, вось з 1525 па 1599, то атрымаецца, што 46% кніг у 16-м стагоддзі друкаваліся на польскай мове і толькі 10% на старабеларускай мове. Астатнія працэнты – гэта кнігі на латыні і на некаторых іншых мовах. З чым звязаная такая вялікая папулярнасць польскай мовы менавіта ў гэты час, яшчэ ў тыя часы, калі не было Люблінскай уніі, а ўжо выдаваліся кнігі на польскай мове. Як мяркуюць даследчыкі, шмат у чым гэта тлумачыцца? Тым, што польская мова была мовай рэфармацыйнай царквы ў гэты час. Буйнейшыя праваднікі пратэстантызму, канкрэтна кальвінізму ў гэты час на землях Вялікага княства Літоўскага, гэта магнаты Радзівілы, Мікалай Радзівіл Руды, Мікалай Радзівіл Чорны, каторыя былі польскамоўнымі ў побыце, яны ведалі і беларускую мову, але карысталіся пастаянна польскай мовай, у іх і жонкі былі палячкі. Таму іх двор, верагодна, быў найбольш польскамоўным. Яны спансіравалі выданні кніг на польскай мове. Таксама ў 1550-60 гады практычна ўся эліта Вялікага княства Літоўскага, усе вышэйшыя дзяржаўныя пасады былі заняты кальвіністамі. Ну, а для іх польская мова была пераважнай, прыярытэтнай мовай. Адсюль, верагодна, і ўплыў гэтай мовы на астатнія слоі і насельніцтва. Больш за тое, польская мова ў гэты час, у 16-м і ў 17-м стагоддзі, выступае ў такой якасці, наогул у нашым рэгіёне, у якой потым будзе выступаць французская мова ў канцы 18-го, ў пачатку 19-го стагоддзяў, стаўшы гэткай элітарнай мовай, мовай найбольш адукаваных колаў насельніцтва. Нават пры маскоўскім двары ў 17-м стагоддзі усе адукаваныя людзі умелі і ахвотна карысталіся польскай
польскай мовай. Ну і што цікава, польская мова пры гэтым не была дзяржаўнай, она не была дзяржаўнай ні ў ВКЛ, дзе дзяржаўнай была старабеларуская мова, ні ў самой Польшчы, там дзяржаўнай мовай з'яўлялася латынь. У гэты час польская мова толькі пачынае сваё развіццё, толькі пачынае свой такі шлях у высокую літаратуру, у высокую культуру. І старабеларуская мова і староукраінская мова, яны спрычыніліся да яе развіцця. Напрыклад, калі кранаць толькі паэзію, то, як мяркуюць некаторыя даследчыкі, вось праяўленне ўплыву старабеларускай мовы на польскую мову літаратурную праявілася ў фарміраванні ў ёй, у польскай мове, такіх рыфмаваных пар, которые пабудаваны па прынцыпу кахаць, трваць. Ну, па-беларуску это будзе кахаць і пакутваць адначасова. Вось такая рыфмаваная пара, яна не характэрна для польскай мовы, потому што у польскай мове націск падае на перадапошні склад, а тут на апошні. І такія пары, тым не менш, зафіксаваліся ў класічнай польскай літаратуры. Такім чынам, тыя працэсы, которые звычайна у гістарыяграфіі называюць паланізацыйнымі працэсамі, яны былі натуральнымі, яны былі не кіраванымі некімі канкрэтнымі коламі, гэта не езуіты насаджалі польскую мову, гэта стала вынікам натуральнага развіцця грамадства гэтага часу. Польская мова аказалася зручнай міждзяржаўнай мовай, мовай зносін паміж элітамі двух гэтых дзяржаў. На польскай мове сфарміравалася вялікая чытацкая аўдыторыя, па гэтаму ў канцы 16-го стагоддзя, ў 17-м стагоддзі, калі хтосьці хацеў апублікаваць свае тэксты, для таго, каб дастукацца да найбольш шырокай аўдыторыі, яму трэба было пісаць гэта, ну, выдаваць свае тэксты на польскай мове. Такім чынам ён гарантаваў сабе шырокую аўдыторыю. І мы будзем назіраць выпадкі, калі незалежнасць Вялікага княства Літоўскага, імкненне пазбавіцца ад пратэктарату з боку Польшчы, шляхта ВКЛ, магнатэрыя ВКЛ будзе выказваць на польскай мове, у польскамоўных кнігах і накіроўваць польскаму боку. Масавая кнігадрукаванне гэтага часу спрыяла развіццю кніжнай паэзіі. Кожны адукаваны шляхціч гэтага часу мог скласці невялікі вершык, эпіграму, панегірык. І не толькі шляхціч, але і, у прынцыпе, любы выпускнік любой навучальнай установы гэтага часу. А повадам для верша складання магла стаць любая значная з'ява ў жыцці самого гэтага шляхціча альбо гэтага выпускніка, альбо значная з'ява ў жыцці патрона, магната, сеньёра, напрыклад, нараджэнне ў яго дзіця, альбо там выдача дзіця замуж ці ў, значыць, шлюб дачкі, напрыклад. Вось усё гэта магло стаць прычынай для таго, каб быў напісаны такі панегірык шаноўнаму чалавеку. Як адзначаюць даследчыкі, вершаваная форма была ў гэты час у амаль штодзённым ужытку, як у хатнім, так і ў публічным жыцці. Для таго, каб чалавечы ўчынак набыў статус гістарычнага факта, як разумелі людзі гэтага часу, і застаўся ў памяці нашчадкаў, неабходна было, каб гэты ўчынак быў пісьмова задакументаваны, а лепш быў бы зафіксаваны ў паэтычнай форме. Вось як гэта, напрыклад, назіраецца у выпадку з такім паэтам сярэдзіны 16-го стагоддзя, якога звалі Цыпрыян Базылік, ён працаваў у Брэсце. Ён у сваёй прадмове да паэмы, которая была прысвечана шляхтічу Паўлу Сецы-Гнёўскаму, ён зазначае, што сам ён, аўтар, доўга чакаў, калі хтосьці з сапраўдных паэтаў напіша пан Егерик напіша паэму, прысвечаную жыццю і смерці, гераічнай смерці вось гэтага шляхціча Паўла Сецы-Гнёўскага, але ніхто не дачакаўся, ніхто так і не напісаў, паэтому прыйдзецца мне самому гэтым займацца. То бок, аўтар гэтага часу меркаваў, што пішучы твор, ён такім чынам пакідае ў гісторыі таго альбо тое, пра што ён піша ў вечнасці, і таксама адначасова сваё імя ён пакідае ў гэтай самай вечнасці. І безумоўна, гэта вяло да таго, што такая паэзія, яна была маралізатарская вельмі часта, яна была патэтычнай, ухвальнай і мела нярэдка эпічны характар. Вось такі ж своеасаблівы эпас, такую эпічную паэму мы будзем мець і ў выпадку з лабірынтам Фамы Яевлевіча. Ну, яшчэ некалькі рысаў, якія характарызуюць
паэзію гэтага часу ў ВКЛ. Паэзія, пераймаючы польскамоўныя стандарты, у гэты час была пераважна сілабічнай. Сілабічныя вершы – гэта вялікія такія радкі з роўнай колькасцю складаў. І пажадана, каб націск заўсёды быў у адным і тым жа месцы, вось адносна тых радкоў, которые рыфмуюцца. Такі верш, ён цудоўна падыходзіць толькі для тых моў, у которых зафіксаваны націск. Вось як у польскай мове, гэта заўсёды перадапошні склад. Як у французскай мове, гэта апошні склад. Вось у такім выпадку верш мае прыгожую рытмічнасць. У выпадку ж з беларускай мовай, са старабеларускай мовай, нам такая манера вершаскладання не падыходзіць, хоць яна будзе вельмі доўга панаваць на нашых землях, і ў 16-м і 17-м стагоддзях, дзе-нідзе, і да 19-го стагоддзя яна пратрымаецца. Нам падыходзіць танавое вершаскладанне, пабудаванае на рытмічным паўтарэнні складаў з націскам і без. У выніку атрымліваецца, што вершы гэтага перыяда, яны цяжкія па форме, нярэдка аўтары яшчэ тэхнічна недасканалыя, і у выніку мы маем такую паэзію, которая мала чым эстэтычна прываблівае чытача. Яўхім Карскі пра шэраг вершаў гэтага часу, канкрэтна ён пра эпіграмы, казаў так: паэзіі ў іх амаль ніякай няма. Вобразы трафарэтныя, малавыразная мова і стыль. Натуральна, што такая паэзія не магла быць доўгавечнай. Ну, магчыма, што гэта таксама адна з прычын, чаму паэты гэтага часу лёгка пераходзяць на польскую мову, дзе вось гэтая манера пісання была выйгрышнай, больш выйгрышнай. Такім чынам, усе гэтыя рысы, которые зараз былі названыя, яны адносяць да паэмы «Лабірынт» Фомы Явлевіча. Гэта польскамоўная паэма, напісаная сілабічным вершам, але ў яе ёсць станоўчыя характарыстыкі, добрыя характарыстыкі што да эстэтычнасці. Яна даволі сімвалічная, вобразная, лёгкая, калі яе правільна перакласці. Ну і, канешне, ёй характэрны маралізатарства, ну і эпічнасць, пра каторую я ўжо сказаў. Ну а цяпер закранем асобу аўтара Фома Явлевіча. Калі нарадзіўся, кім быў і што мы пра яго ведаем? Фома Явлевіч нарадзіўся, хутчэй за ўсё, у канцы 16-го стагоддзя, верагодна, у горадзе Магілёве. Верагодна, тут жа ён і атрымаў пачатковую адукацыю, зноў жа, верагодна, няма ніякіх дакументаў на гэты конт звестак, у брацкай школе пры Спасскім манастыры. Потым ён будзе вучыцца яшчэ ў кіеўскай багаяўленскай брацкай школе. У 1620-х годах, у пачатку 1620-х годов, ён становіцца студэнтам Ягелонскага Кракаўскага універсітэта, студэнтам навук вызваленых альбо вольных навук, семі вольных навук. Это аснова класічнай гуманітарнай адукацыі гэтага часу ў Еўропе. У 1625 годзе ён закончыў гэты універсітэт, і тады ж ён напісаў паэму «Лабірынт», которую тады ж і надрукаваў. Каму ён напісаў гэтую паэму? Ён у уступнай частцы указвае, што напісаў гэтую паэму братству малодшаму магілёўскаму. Было братства старэйшае і малодшае, куды ўваходзілі толькі маладыя людзі. І тут жа ён кажа ў прадмове, што ён такім чынам свае паслугі прапануе гэтаму братству. Гэта значыць, што сама гэтая паэма разглядалася ім як своеасаблівы рэкамендацыйны ліст, як публічная дэманстрацыя сваіх літаратурных і інтэлектуальных здольнасцяў. Разлічваючы атрымаць пасаду ў гэтай школе, ён такім чынам паказваў свае здольнасці. Але яго возьмуць працаваць не ў Магілёў, а адразу ў Кіеў. Ён будзе працаваць, выкладаць там у брацкай школе. А ў 1628 годзе, усяго праз 3 гады пасля заканчэння універсітэта, ён стане рэктарам кіеўскай брацкай школы. Але недоўга, толькі да 1632 года, потому што потым гэтую брацкую школу аб'яднаюць з іншай кіеўскай школай, і ён згубіць гэтую пасаду, згубіць гэтую працу, вернецца ў Магілёў. Верагодна, тут будзе працаваць у багаяўленскім братстве, а ў 1640-х годах ён будзе выкладаць у брацкай школе ў горадзе Слуцку. Яго жыццёвы лёс закончыўся прыблізна ў 1660-х годах. Сама паэма, напісаная Явлевічам ад імя мудрасці, якая папрасіла, як ён кажа, яго Явлевіча перадаць магілёўцам некалькі важных рэчаў.
Але, піша Яўлевіч, паколькі жанчын не да канца трэба слухаць, ён перадаў не ўсё, а толькі тое, што сам палічыў неабходным, і прычым так, каб на яго не лаялася старэйшая браця, накіраваў гэта ўсё менавіта з самым малодшым з прадстаўнікоў брацтва. Што кажа мудрасць магілёўцам? Я павінна сказаць вам праўду. У вас, магілёўцаў, няма нічога трывалага ў гэтым няшчасным часе. Усе вашы намаганні марныя. Вы ездзіце на сеймы, дораце шчодрыя кубкі з чыстага срэбра, дарагі атлас, грошы возіце сундукамі, але хоць бы вы ў гэтыя сундукі клалі не грошы, а камні, вам усё роўна, вы ўсё роўна пачулі бы ад тых людзей, каму даеце, яшчэ дай. Але вы нічога не дамагліся. Ён мае на ўвазе, што ў гэты час магілёўцы напрамілы Бог прасілі на ўсіх, якіх толькі можна, соймах і сойміках, каб ім вернулі магчымасць свабоднага богаслужэння ў праваслаўных храмах. Гэта было адразу пасля таго, вось гэтыя падзеі адбываюцца адразу пасля таго, як у Магілёве зачынілі ўсе праваслаўныя храмы, калі пачынаецца прымусовы перавод у уніяцкую царкву. І вось гэта той перыяд самага неталерантнага жыцця ў Рэчы Паспалітай пры Жыгімонце III в Азі. Вось гэта быў самы неталерантны кіраўнік з усіх. І гэта шмат у чым адлюстравалася потым на тых праблемах, з каторымі сутыкнецца ўся дзяржава. Адбудзецца фарміраванне канфлікта, каторы не будзе пагашаны да канца потым. І шмат у чым знішчыць усю дзяржаву ў гэты час. Адначасова з Фамой і Яўлевічам такія ж самыя ідэі, такія ж самыя словы кажуць іншыя асветнікі, іншыя дзеячы рэлігійныя гэтага часу. Так, напрыклад, адзін з дэлегатаў аднаго з соймаў, Лаўрэнці Дрэвінскі, заклікае ўжо 20 гадоў на кожным сейме, на кожным сейміку горкімі слязамі молім, але выпрасіць не можам, каб нам вярнулі нашы правы і вольнасці. Смотрыцкі на сейме 1623 года заяўляў: «Мы терпім невыносныя прыцясненні і бяспраўе, стогне плачам і просім». Замест гэтага, кажа Яўлевіч словамі мудрасці, вы, магілёўцы, павінны мяне, мудрасць, шанаваць. Падобна таму, як гэта, напрыклад, рабіў Александр Македонскі, вось глядзіце, якіх ён дасягнуў вышыню, вось ён мяне слухаў, вось адпаведна і вы чытаеце кнігі пра Александра Македонскага і так жа рабіце, такі ж рабіце высновы. А вы, замест гэтага, не толькі мяне не ўкрываеце, не шануеце, ну, не абараняеце, але і з горада выжываеце, ставіце мне кіслае вока, гэта значыць не давяраеце. Для вас самае вялікае майстэрства, для вас, магілёўцаў, калі вы мяшок грошай маеце. Так, зараз саму паэму зачытаю. Як толькі вы ў школе вывучылі псалтыр, лічыце, што хопіць. Кажа бацька сыну, не перастаючы гразіць. Нашто табе гэтыя таямніцы, што ў галаве нараджаюцца? Нашто глыбіні, у якія навука заводзіць? Лепш ты, сын мой, паварочвай локаць. То бок, перастань гэтым займацца, вывучаць навукі, павяртайся як бы ў іншы бок і думай пра добрае вяселле. А навукі – гэта дурасць. У выніку, заўважае і Яўлевіч, ну, ўжо іншымі словамі, сын думае не пра сваё асабістае развіццё, становіцца спажыўцом, адносіцца да сябе, як вось такі класічны, як бы мы сказалі зараз, спажывец. Мала яму на даламан 100 злотых ты даш, ну, ты, бацька, вось, сына такім чынам навучаючы, прыйдзеш да таго, што яму будзе мала таго, што ты яму даш на даламан, даламан гэта куртка кароткая, 100 злотых, яшчэ і шапку запатрабуе ад сябе. Пры гэтым, каб пагарджаць людзей простых, пабачыць ён, сын, на кімсьці нешта суконнае польскае, дык адразу і на ім такое, а на нагах влоскае. Влоска, значыць, валашская, венгерская. Да чаго ж вы прыйшлі ў выніку? Пісьменніка у вас свайго нават худа-беднага якога-небудзь не маецца. Адны чужынцы вакол вас раяцца з граямі. Калі ж гэтыя чужынцы насыцяцца тым, што вы ім даеце, то яны адлятаюць ад вас да дамоў сваіх. А у вас, ну, той, хто ў вас на службе застаецца, гэта людзі неадукаваныя, той, хто ў вас на службе, людзі з лёгкім мешком, піша Фома Яўлевіч. Гэта значыць, ну, як бы мы сказалі, з пустым кашальком, жабракі практычна. І вот толькі такія людзі згаджаюцца ў вас служыць, потому што калі б гэта былі высокаадукаваныя людзі, яны б ні за што не захацелі плясаць пад вашу дудку. Яны бы, ведаючы кошт мудрасці, ведаючы кошт адукацыі, яны бы, проста кажучы, не вам бы патакалі, а ад вас бы шмат патрабавалі. Што ж вы робіце?
тых, хто да навук вырваўся, вы іх словамі неацёсанымі частуеце і, так бы мовіць, амаль што ім у кашу плюеце. Залічаеце да дармаедаў, жабракоў, нават калі плашчык, які-небудзь жалкі плашчык са сваёй спіны здыміце, каб прыкрыць іх няшчасную спіну, усё роўна робіце гэта з папрокамі. Калі ж вы славу сваіх продкаў усё ж такі мяркуеце вяртаць возьмецеся, то мяне мудрасць на дапамогу паклікаеце. Але я не буду з вамі вазіцца, кажа далей мудрасць. Ну, я тут пераказаў, напэўна, старонак 20. Это вельмі вялікі тэкст. Ну, вось гэта асноўныя ідэі. Дык вось, я не буду з вамі вазіцца, калі вы кожны дзень будзеце пачынаць з пахмелля. Прычым мудрасць папракае магілёўцаў у тым, што гэта датычыць таксама і святароў, адносіцца таксама і да святароў. У дом кожнага прыхаджаніна такі святар уступае іх малітва па вушы п'яная з такімі святарамі. Шмат, вельмі шмат крытыкі Явлевіч выказвае магілёўцам з агульнай мэтай, з агульным заклікам заняцца фарміраваннем, стварэннем у Магілёве моцнай школьнай адукацыі, моцнай сістэмы і займацца мецэнацтвам, не шкадуючы грошай для таго, каб развіваць адукацыю, культуру і навуку ў сваім родным горадзе для сваіх гараджан, не адварочваць людзей ад навукі. Вось такі агульны заклік, які ён адпраўляе магілёўцам. І мы можам з вамі заўважыць, што, в прынцыпе, яго паслухалі ў гэты самы час, калі Явлевіч працуе, калі ён піша паэму, у Магілёве узнікае свая культурная традыцыя, свая школа кнігадрукавання. Са школы кнігадрукавання ўсё складана ў гэты час, вось, калі казаць пра пачатак 17-го стагоддзя, ну, пра гэта ў наступных праграмах. У гэты час працуе ў Магілёве Спіридон Цобаль, у гэты час, ну, атрымлівае адукацыю і пачынае працаваць. У гэты час іншыя культурныя героі паяўляюцца і пакідаюць свой след у нашай спадчыне. Ну і ў выніку, канешне, Магілёў, у выніку ўсёй гэтай культурніцкай дзейнасці, культурніцкай працы вось гэтых адзінак, вось гэтых асобных дзеячоў ператворыцца ў вялікі, буйны і сур'ёзны культурны цэнтр са сваімі адразу некалькімі школамі, школы іканапісання, абразапісання, школы кнігадрукавання, школы гравюры, школы дойлідства. Усё гэта, безумоўна, стала вынікам паступовага развіцця адукацыі мясцовага насельніцтва. Ну, вось на гэтым усё на сёння. Дзякую вялікі вам за ўвагу. Усяго вам добрага.